Калі на дарозе з'яўляецца жоўты грузавік Сергея Кунцевіча, не звярнуць на яго увагу проста немагчыма. Сакавіты колер і шматлікія дэкаратыўныя элементы прывабліваюць погляды і нікога не пакідаюць абыякавым. Не раз машина становілася сапраўднай зоркай аўтафестываляў. Все фотографируются, улыбаются, добра, счастья желают, счастливых километров. Ну, наш народ уже в Баранчево, наверное, более-менее привыкли, но все равно, где не покажусь, все время внимание на нее. Даже по дороге остановятся, развернуться, догонят, чтобы сфотографироваться. Если... Любоў да паху бензина, каже Сергей, у яго ў крыві. Аўтамабілямі захапляецца з дзяцінства, а свой першы грузавік, які пяшчотна называе «Ізумрудзік», набыў яшчэ за савецкія рублі. Незвычайны колер, абцягнуты імітацыяй кракадзілавай скуры капот, абноўлены кузаў, шматлікія ўпрыгожванні. Сергей кажа, што уклаўшы ў тюнінг усю душу, ні з гэтым аўто, ні з жоўтай суперпчолкай ніколі не расстанецца, сябры не продаются. Сейчас это редкость. Молодежь уже даже не знает марку этой машины. А мне советская классика нравится. 21 Волга, 53-ка. Это машины в вечности будут. В Советского Союза вписаны. Гордость эпохи. Пры гэтым класічны ГАЗ-53 гаспадар змяніў да непазнавальнасці. Падчас тюнінгу суперпчолкі выкарыстоўвалі дэталі больш за дзесятка розных аўто. Шмат чаго пазычыў у «Волгі», «Пабеды» і замежных грузавікоў. А рухавік тут ад сапраўднага бронетранспартера. Рулевое, тормоза – это в идеале. Колеса поставлены с фуры, двигатель доработан, каналы вышлифованные, головки срезаны, шестерня повернута. 130 бежит. Расход топлива где-то около 14 литров бензина по городу. Плохого хозяина он иномарка столько возьмет, а то и больше. На гэтым гэты умелец спыняцца не збіраецца. Уже зараз пачаў ствараць новое аўто для дрыфту. Планов, конечно, еще много. Задумки с сыном есть. ГАЗ-69 собрать, тоже старый раритетный автомобиль. Есть у меня кузов новенький на него. Сделать такой, чтобы вау было. Чтобы машина была супермощная, с мерседесами тягаться и своеобразный вид имела. Сергей Кунцевич кажа, усё гэта не дзеля прыцягнення увагі, а проста для душы. Але тое, што і ў дзень, і нават ноччу яго аўтамабілі дораць людзям, святло і пазітыў – прыемны бонус.